Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння я потрапіў у краму працоўнага адзення Страус. Бачыце, тут такі сударыня і судар. Тут усяго. Пры ўваходзе можна браць торбачку і набываць сабе, што вам патрэбна. Розныя пайкі, шкарпэткі. А тут ніжняя бялізна, набор. Хто працуе, каб там не прэла нічога. Розныя пальчаткі, працоўныя шорты, камбінезоны, усё на любы колер і пад розныя ступені аховы. Тут такая эмблема іх прыгожая, і нават светач гарыць. Тут каталогі, якія можна ўзяць і выбіраць сабе што заўгодна. Вельмі цікавая, гэта вам не Адидас. Тут не займацца спортам, а бегаць у такіх шортах і бегаць, а працаваць. У вас будзе заўважна за некалькі кіламетраў. Вось. Тут я сабе таксама нешта буду набываць, а я ўжо набыў. Вось гэта ляжаць мае шкарпэткі, моя блуза такая і працоўны абутак катэгорыі S3. Тое, што мне і трэба. Але можам прайсціся. Тут розныя майкі, сукенкі. Выбор велізарны, просто велізарны. І хто што хоча, можа сабе набыць. І на лета, і на зіму. Ну, самае цікавае гэта абутак. Потому што абутак гэта галоўнае. І бачыце, яны такія мадэлі, быццам бы звычайныя красоўкі, але яны такія красоўкі, каб працаваць. А вось гэта стелькі, мабыць. Ага, трэба будзе даведацца пра стелькі, розныя шнуркі, крэм для абутку. Ну, тое, што даражэйшае, хаваецца пад шкло, каб не спёрлі. Вось, паглядзіць. Колькі рознага. На любы густ. На любы густ. Гэта проста як звычайныя красоўкі, дарэчы, без усялякіх ахоўных носкоў. Вось так, вось так. Вось працоўныя. Ага, а я не бачу такія працоўныя штукі. Радзей такая крама, што тут можна у сябе ўзяць усяго, што вам, каб толькі працуеце. Толькі працуеце і зарабляеце. Усім усяго найлепшага. Да сустрэч. Пакуль.